Расія у колькасці наўпроставых інвестыцыяў у Беларусь за мінулы год толькі на другім месцы. Большасць грошай у замежнай валюце і на чыстай аснове ў нашу эканоміку прынёс Кіпр, амаль 400 мільёнаў долараў. Якія яшчэ дзяржавы і колькі грошай інвестуюць у Беларусь, прааналізаваў тэлеграм-канал Банкі24BY. Паводле вынікаў 2023 года атрымалася, што ў суме наўпроставых замежных інвестыцыяў у Беларусь на чыстай аснове з еўрапейскіх краінаў паступае зусім няшмат. Першыя два месяцы з невялікай розніцай у суме інвестыцыяў займаюць Кіпр і Расія. Першыя два месяцы значна менш укладаюць у Беларусь Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, і толькі з чацвёртага месца з'яўляюцца еўрапейскія краіны, Нідэрланды, Нямеччына, Аўстрыя і Польшча. Замыкаюць дзясятку наўпроставых замежных інвестараў выспа офшор, Гернзі і Турцыя. Да нашага эфіру далучаецца прадпрымальнік Александр Кнырович, блогер і вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце. Спадар Александр, добры вечар. Добрый вечер. Я вось толькі сам сябе папраўлю наконт таго, што дзяржава Кіпр нібыта інвестуе. Тут пытанне не пра дзяржаву, а пра кампаніі, відавочна, якія зарэгістраваныя ў Кіпры. Калі мы бярэм гэтую статыстыку, то вядома, гэта, я так разумею, гаворка менавіта пра кампаніі з гэтых краінаў, якія там зарэгістраваныя. На вашу думку, ну хто інвестуе ў Беларусь цяпер з замежнікаў? Ну, мы разумеем, што зараз ніякіх інвестыцый з замежных краін, з несябровскіх краін мы не пабачым у рэчаіснасці. Тое, што ў статыстыкі адлюстроўваюцца некаторыя інвестыцыі, напрыклад, з Нямеччыны ці з Польшы ці з Літвы, гэта азначае, што проста людзі не могуць вывесці тыя грошы, якія ўжо зарабілі краіны, яны вымушаны іх астаўляць у Беларусі, і гэта ўлічваецца як наўпроставыя інвестыцыі, тыя прыбыткі, якія кампаніі з гэтых краін не змаглі, не здолелі вывесці з Беларусі. Таму гэта такія хібы статыстыкі. Але калі мы пабачым на вось гэтую вялікую краіну Кіпр, то гэта азначае не тое, што ёсць нейкія кіпрыёты, якія жадаюць у сённяшніх умовах інвеставаць у Беларусі, вераць у тое, што гэта краіна спрыяльна для іх бізнеса. Не, зразумела, што гэта тыя ж самыя кампаніі, кіраўнікі якіх вельмі добра размаўляюць па-расійску, спорос і па-беларуску. Калі мы пабачым той спіс, які быў забаронак для кампаній прадаваць сваю маёмасць, то з Кіпрам у нас звязаныя былі і Еўроопт, і кампаніі братоў Карычы, і шмат іншых буйных кампаній, якія вельмі добра знаёмы беларусы. Таму гэта ўсё нашы ж грошы, гэта такія хібы статыстыкі, па якім відаць, хто адкуль інвестуе Беларусь, але гэта ўсё ж такі і беларусы, і расейцы, а ніякія незамежнікі. На вашу думку, ці гэта азначае, што ў гэтым годзе гэтых інвестыцыяў можа быць яшчэ менш, калі, як вы сцвярджаеце, частка гэтых інвестыцыяў, гэта проста грошы, якія замежнікі не могуць вывесці з Беларусі? Ну, конечно, их будем меньше самым натуральным чином. И мы, конечно, побачим, ну, например, как ранее у нас Евроопт была кипрская компания, зараз яна компания из Объединенных Арабских Эмиратов. Ничего не изменилось, але по статистике это уже будут инвестиции из Арабских Эмиратов. И так само иншие буйные компании, например, мы ведаем, что Райфайзенбанк изменит прописку, он будет не из Австрии, а будет из Эмиратов. И так само, ну, статыстыка, гэтыя грошы будуць малымі, але яны будуць, но ніякіх зараз замежных інвестыцый, ніякіх інвестыцый з несяброўскіх краін, канешне, няма, гэта была б вельмі дурная справа зараз інвеставаць у Беларусь. Інфармацыю пра замежныя інвестыцыі ў Беларусь таксама пракаментаваў Франак Вячорка, старэйшы дарадца Святлана Ціханоўская. Давайце разам паслухаем, а потым вернемся да размовы. Трэба глядзець дакладна, якія прадукты, якія сектары прападаюцца на гэтай інвестыцыі, таму што ясна, што зменшыліся ўсе тыя, хто былі звязаныя там з дрэваапрацоўкай, металаапрацоўкай, з тымі галінамі, якія трапілі пад санкцыі. А краіны, якія там працавалі там у сектары, напрыклад, паслуг альбо там электронных тэхналогіяў, яны маглі застацца. Это зусім не значыць, што там Кіпр дапамагае Лукашэнку абыходзіць санкцыі, ну што таксама нельга выключаць. Але тое, што гэтыя кампаніі яны аказаліся менш уразлівымі да новай палітыкі ў дачыненні да Беларусі, гэта відавочна. Ці дапамагае Захад там лукашэнкаўскім кампаніям абыходзіць санкцыі, не выключана. Мы бачым, што ў асобных напрамках многія заходнія кампаніі ўдзельнічаюць у схемах,
і там і про третьі країни, про країни Центральної Азії. Ці їх доля зменшається, і можливості для обходу санкцій зменшаються, так само відомо, так. Спадар Олександр, ось так само Франек Вечорка казав про санкції, про можливий навіть обход санкцій. Разом з тим, коли ми глядимо ось на заміжні інвестиції у Білорусь, чи у гэтай сітуацыі гэта ўвогуле, скажам так, ці гэта можа неяк паспрыяць нейкім зменам унутры Беларусі, калі будуць грошы не толькі з Расіі, але з Захаду? Такое вось пытанне часта пры санкцыях гучыць. Ці наадварот, гэтыя заходнія грошы толькі будуць выкарыстоўвацца рэжымам Лукашэнкі для ўласнага ўтрымання? Ну, ведаеце, няма ніякай такой наўпроставай сувязі паміж грашыма, якія прыходзяць з Захаду, і утриманням режиму. Я нагадаю, що режим утримується за кошт силових структур, які фінансуються з бюджету, а бюджет, ну, там, амаль там 1 мільярд доларів коштує вся сьогоднішня білоруська силова система. І гэты мільярд платять білоруси, самі білоруси, які приходять до краму, нешто купляють, і найбуйніший чинник у нашому бюджеті гэта той самий НДС, гэта податок на додатковую как бы стоимость, и это то, что платят сами Беларуси. Тому ніякої наупростовой сувязи поміж фінансами для Лукашенко, инвестициями с Заходу нема. Это по-перше. Ну и по-другое, цалком, коли у Украины існує приватный бизнес, немає там буйного значения, який это бизнес. Это бизнес белорусы, которые робят, те, это робят замежники. Коли есть в Украине великая частка приватного бизнеса, то это натуральные такие сторонники перемену у Беларусі. Тому чим більш приватного бізнесу, тим ближче нова Білорусь. Спадар Олександр, дякую великі за коментар. З нами на сувязі був Олександр Книрович, блогер, предпринимальник, а так само ведуться програми «Атмосфера» на Білсаті.